Добры дзень, шаноўнае спадарства, добры дзень, шаноўныя сябры. Пяць падзеяў ад Вячаслава Сіўчыка, я Вячаслаў Сіўчык. Будем казаць пра тыдзень 16 па 22 лютага. Я прапаную наступныя 5 падзеяў. 19 лютага вызваленне Міколы Статкевіча, 19 лютага першае паседжанне Рады міру ў Вашынгтоне, 20 лютага Дзень памяці Герояў Нябеснай Сотні, 20 лютага 2 гады, як забілі беларускага палітвязня Ігара Ледніка. 16 лютага 131 год з дня нараджэння Францішка Кушаля. 17 лютага 116 гадоў з дня нараджэння Хведара Ільяшэвіча. 18 лютага 133 гады з дня нараджэння Максіма Гарэцкага. 18 лютага 162 гады з дня нараджэння Вячаслава Адамовіча. 20 лютага 100 гадоў з дня нараджэння Лідзіі Вакулоўскай, 22 лютага 137 гадоў з дня нараджэння Міколы Байкова, 22 лютага 143 гады з дня нараджэння Станіслава Булак-Балаховіча, 20 лютага Дзень памяці Паўла Карузы, 18 лютага Дзень памяці Антона Ляшэвіча, 18 лютага Дзень памяці Янкі Семашкевіча, 18 лютага Дзень памяці Юркі Гаўрука, 17 лютага Дзень памяці Алаізы Пашкевіч, цёткі, 17 лютага Дзень памяці Юрыя Кашыры, 17 лютага Дзень памяці Міхаіла Блошкіна, Міхася Багунца, 17 лютага Дзень памяці Сакраты Іновіча. Натуральна, галоўная навіна для беларусаў мінулага тыдня — гэта вызваленне Міколы Статкевіча. Выніку перамоў амерыканцаў з рэжымам Лукашэнкі ў верасні былі дэпартыравана група палітвязняў, 51 чалавек. Але ж Мікола Статкевіч адмовіўся пакідаць бацькаўшчыну, застаўся сваім народам. Таму яго незаконна закінулі за краты, давялі да інфаркта, і ўжо пасля рэанімацыі 19 лютага ён быў вызвалены і трапіў себе да хаты. Ну, хотел бы адзначыць самое галоўнае, таму што ёсць мой зварот на ютубе наконт вызвалення Міколы Статкевіча, такое сказал, хочу самое-самое галоўнае, то, что не гучала. Пасля масавых акцый беларускага народа вызваленне Міколы Статкевіча — гэта першы факт, які сведчыць аб суб'ектнасці беларускай нацыі. На вялікі жаль, усё астатняе за апошнія 5 гадоў — это бадзянне дыаспоры па чужых схемах. Але ж якраз вызваленне Міколы Статкевіча дае пэўны спадзеў беларускай нацыі, што не будзе лёс Беларусі вырашацца в сговоре с лукашэнкаўскай бандай. Хацеў бы толькі, каб сапраўды здараўся цуд і Мікола Статкевіч аднавіўся. Зноўку у него была магчымасць змагацца за інтарэсы беларускага народа, таму што сёння беларускі народ робяць маўклівым. На тыдні была якраз гадавіна пачатку акцыі супраць лукашэнкаўскай банды наконт указа пра тунеядцаў. Это палітычная кампанія, якую мы на чале з Статкевічам выйгралі у лукашэнкаўскай банды і абаранілі сотні тысячаў беларусаў. Не так уже и давно, всего 9 гадоў тому назад. Спадзяюся, што будуць яшчэ такія кампаніі. І самы апошні момант вызвалення Міколы Статкевіча. Я просто вельмі задаволены тым, што практычна вся дыаспора не мае ніякага дачынення да гэтага палітычнага акта вызвалення Міколы Статкевіча. Хаця ў них была магчымасць прымазацца, як яны прымазаліся да масавых акцый беларусаў, калі беларусы спрабавалі зрабіць рэвалюцыю пасля крывавай нядзелі 9 жніўня 2020 года. Але ж самаабвешчаныя лідары вырашылі Статкевічаў згадваць толькі разам з іншымі палітвязнямі. Таму вызваленне Міколы Статкевіча — это заслуга в першую чаргу самого Міколы і беларускага народа. Таму што і Міколу Статкевіча, і беларускі народ баіцца беларуская банда. Свой да свайго па свае. Шаноўныя сябры, калі ласка, падтрымлівайце YouTube канал Вячаслава Сіўчыка, мой YouTube канал. Калі ласка, распаўсюджвайце інфармацыю, што такі YouTube канал ёсць, потому что просто немагчыма часам чытаць незалежныя сродкі масавай інфармацыі. Калі ласка, каментуйце, стаўце лайкі, і вельмі патрэбна фінансавая дапамога. Хто можа, акажыце яе па першай спасылцы под гэтым відэа. Свой да свайго па свае. 19 лютага ў Вашынгтоне адбылася першае паседжанне Рады мира. Я глыбока перакананы, што да шмат такіх падзей, звязаных з Беларусю, якраз Рада мира, а больш дакладна Дональд Трамп, маюць зараз цалкам дачыненне. Але ж спачатку пра само паседжанне. Дзіўна, але ж дастаткова шмат краін там было прадстаўлена, 49 краінаў. Я нагадаю, што 27 краінаў увайшлі в Раду мира, тым ліку і лукашэнкаўскі рэжым увайшоў, прэзентуючы Беларусь. Але ж вы бачылі, які з розных бакоў пачаўся наезд на рэжым Лукашэнку і сходу, і захада за гэты акт. Сам ён, натуральна, пабаяўся лететь в Вашынгтон, спрабавалі накіраваць міністра замежных справаў Рыжанкова, але ж яму не выдалі візу. Вот такая вось палітыка ў свеце вельмі цікавая. Яшчэ вось якраз о карысці Трампа в глобальном свете, не выпадкова я называл его санитаром глобального света по этой теме. Яшчэ такі момант, што Европа нарэшце сфармулявала тое, за што мы біліся десяткі гадоў, патрабавалі ад злачыннай лукашэнскай улады вывода расійскіх войск з тэрыторыі Беларусі. Ну, дзякуй Трампу, хотя бы Европа заварушылася. Там было прынята некалькі цікавых рашэнняў. Анекдатычна дае наша прэса гэта паседжанне, таму што незалежныя СМІ, яны пад кантролем тых, хто катэгарычна супраць Трампа, не бальшавікоў. Вось. Але ж там сабрана была дастаткова вялікая колькасць грошай па заяве Трампа. 9 краінаў мусульманскіх абяцалі в Газу вкласці 7 миллиардов долларов. Трамп обещал из Америки 10 миллиардов. Ствараюцца спецыяльныя сілы для атрымання парадка, і 5 краінаў, зноў-такі мусульманскія, абвесцілі аб тым, што яны даюць сваіх жаўнераў у гэты міжнародныя структуры. Асабліва адзначу актыўнасць Казахстана, бо на гэтай сустрэчы была каля двух десяткаў лідераў розных краінаў. Там вельмі шырока была прадстаўлена постсавецкая прастора. Это зразумела чаму, таму што все-таки гэтым краінам трэба неяк адбегаць і ад агонизирующей России, атавізма расійскага імперыялізма і ад вельмі моцнага Китая. Таму актыўны был вельмі прэзідэнт Казахстана Такаеў, падтрыманы былі практычна все ініцыятывы па Газе, канкрэтныя Казахстанам, а таксама ён вырашыў на всякий выпадак прагнуцца перед Трампом і прапанаваў стварыць прэмію мира імя Дональда Трампа. Дарэчы, паседжанне адбывалася в Інстытуце мира в Вашынгтоне, які таксама цяпер носіць імя Дональда Трампа. Таксама меня ўразіла прысутнасць там лидера Вьетнама. Зноў-такі, я думаю, это звязана з Китаем, а не чым іншым. Цікава то, што абсалютная большасць еўрапейскіх краінаў, яна была прадстаўлена ў якасці назіральнікаў, нават тыя краіны, которые катэгарычна супраць гэтай ініцыятывы выступілі, як Нарвегія, і магчыма, што в Нарвегіі будет наступнае паседжанне гэтай Рады міру. Вось. Ну, Франция не поехала, потому что французы заняли найбольш антыамерыканскую пазіцыю, будут змагацца зараз з Трампом значна больш сур'ёзна, чым, напрыклад, з Китаем ці з Россией. Это зразумела. Да чего это все прывядзе, до конца не зразумела, але ж Дональд Трамп вельмі сур'ёзна занялся глобальным светом, і мы бачым, якія нечаканыя пачынаюцца зварушэння не толькі в сектаре Газы, яны, магчыма, дзе застаецца галоўная праблема, это разбраенне, адхіленне ад улады Хамаса, што не так проста зрабіць. Вось. Ну, на шляху да пабудовы Рыўеры на месцы сектара Газа яшчэ вельмі далёка, але ж сённяшні абсалютна несправядлівы і вар'яцкі парадак дня в глобальным свеце Дональд Трамп ламае, в тым ліку праз ініцыятыву Рада мира. Паглядзім, што будзе далей. 20 лютага Дзень памяці Герояў Нябеснай Сотні. Это дзяржаўнае свята ва Украіне. Гэта ушанаванне памяці Рэвалюцыі годнасці 2014 года, хаця ў Нябесную Сотню уваходзяць і першыя пяць ахвяраў расійскай агрэсіі на Донбасе. Сказал бы самое галоўнае, мусіць, гэта тое, што, на вялікі жаль, да гэтага часу забойцы, якія якраз і забівалі герояў, яны да гэтага часу не асуджаны судом, хаця прайшло уже больш 10 гадоў. Это не ёсць выпадкова. Таму што шмат хто з тых, хто быў катэгарычна супраць Майдана, супраць Рэвалюцыі годнасці, яны сёння сядзяць ва ўладных крэслах, таму не здзіўляйцеся, чаму адбываецца ў краіне так, як яно адбываецца. Натуральна, ёсць і беларускі след в Нябеснай Сотні. Гэта тое, што там два беларуса, адзін з іх грамадзянін Рэспублікі Беларусь, Міхаіл Жызнеўскі, пра якога ўсе ведаюць, другога, Якова Зайко, менш ведаюць. Гэта беларус, які нарадзіўся в Навагрудскім раёне, але ж пераехаў ва Украіну і был абраны на Жытоміршчыне дэпутатам Верховнай Рады 13 склікання, якая стане Верховнай Рады першага склікання, бо была абвешчана незалежнасць Украіны. Характарызаваўся спадар Якаў вельмі добра, это быў сапраўды прыстойны чалавек, інтэлігент, шмат што ён паспеў зрабіць і загінуў вот якраз ад карнікаў рэжыма Януковіча. Таксама, мусіць, беларускім следам з'яўляецца тое, што уже таксама у беларусаў ёсць свая Нябесная Сотня. Это людзі, якіх забіла лукашэнкаўская банда. Калісьці, калі я праводзіў акцыю Дзень герояў некалькі гадоў таму назад, удалось нават паказаць партрэты тых людзей, якіх забілі лукашэнкаўскія бандыты за дзесяцігоддзя знаходжання пры ўладзе. Але ж, на вялікі жаль, гэта агульны спіс адсутнічае свядомасці беларусаў. Таксама вельмі цікавым момантам з'яўляецца, што на тыдні прэзідэнт Украіны Уладзімір Зеленскі нарэшце ввёл санкцыі супраць дыктатара Лукашэнкі. Я лічу, што такія санкцыі трэба было вводзіць яшчэ ў 22 годзе, але ж Зеленскі пашоў іншым шляхам. Вось 4 гады трэба было, каб санкцыі весці супраць дыктатара, адразу былі введзены санкцыі супраць грамадзян Рэспублікі Беларусь, которые катэгарычна супраць рэжыма Александра Лукашэнкі. Чаму Зеленскі ввёл санкцыі? Зноў такі вяртаю вас да Дональда Трампа, да той сітуацыі, якая склалась зараз у выніку перамоў рэжыма з амерыканцамі. Я лічу, што это асноўная прычына, іншай быць тут не можа. І вельмі хацелася, каб за прыняццём такіх неабходных санкцый для Беларусі супраць Лукашэнкі все-таки в Украіне вярнуліся да свайго заканадаўства і скасавалі все абмежавання для грамадзян Рэспублікі Беларусь. Бо гэтыя рэчы і наогул беларусафобія, яна просто дапамагае Москве, якая ставіць мэту знішчэння не толькі Украіны, але ж і Беларусі. І в Киеве пра это павінны ведаць і чуць ад беларусаў. А яшчэ адзін ёсць аспект, вельмі важны для меня, што недзе 30% герояў Нябеснай Сотні это былі сябры партіі ВО Свабоды. Партыя, якая мае гістарычныя заслугі і перед беларусамі, потому что в далёкім уже 2007 годзе яны прынялі на сваім з'ездзе заяву супраць этнацыда беларусаў ва Ўкраіне і сталі першай і адзінай замежнай партыяй, якая звярнула ўвагу на тое, што беларусаў проста знішчаюць, за што ім вялікі дзякуй. І, на вялікі жаль, можна казаць, што Свабоду рэальна расстралялі на Майдане, бо на выбарах Свабода уже не прайшла Верховную Раду Украіны. І вось гэты палітычны разгром, ён і прывёў да тых жахлівых наступстваў, которые вы бачыце і сёння падчас расійскай агрэсіі ва Ўкраіне. Але ж героі уже в небеснай Украіне, ці, як нашы беларусы, і в небеснай Беларусі. І все-таки я вельмі спадзяюся, што будзе не толькі ўшанаванне памяці герояў Небеснай Сотні, але ж будуць наказаны злачынцы, якія забівалі людзей. Свой да свайго па свае. Шаноўныя беларусы Варшавы, запрашаю вас на традыцыйную акцыю в нядзелю 1 сакавіка о 14 гадзіне да помніка Каперніка. Свой да свайго па сваё. Чацвёртая падзея — гэта 20 лютага, уже 2 гады як забілі вядомага дзеяча апазіцыі Ігара Ледніка ў лукашэнкаўскай вязніцы. У меня на ютубе есть мой зварот 20 по Игорю Леднику. Я неаднойчы выступал. Але тут есть яшчэ один вельмі сумны аспект, потому что тое, што людзей забіваць нельга, это чалавецтву было вядома яшчэ з таблічак Хамурапі, там была уже крымінальная адказнасць, калі забівалі людзей. В залежнасці, праўда, ад того, в якім статусе был чалавек. Мы докатились до того, что лукашенковская банда забивает людей, а вы можете почитать во всяких там ботов и реальных людей всякие глупства в интернете про то, что Лукашенко здесь хороший, что он нават абраны президентом. Чаму? Потому что про злачынства его банды просто не гавораць. ГБ не толькі забівае беларусаў, але ж яшчэ пакуль здольныя зрабіць, каб ахвяры беларускай нацыі быццам былі бы забытыя. В СМИ цалкам адсутнічае інфармацыя аб тым, што забіты был всего 2 гады тому назад Игорь Ледник. Выключение только Хартия, где произошло мое интервью. Отмолчались и праваабарончыя арганізацыі, отмолчались і тысячы палітвязняў, якія знаходзяцца уже па-за межамі, і якія маглі бы сказаць не только в памяць Ігора, а наогул в памяць всіх палітвязняў, якія забітыя за кратамі, якіх уже 11 чалавек, в афіцыйным спісе 9. Але ж гэта все вершыня айсберга. Ігор Леднік назаўсёды застанецца маёй памяці, бо его асабіста ведаў, як яшчэ трох чалавек, якія забітыя за кратамі за апошнія 5 гадоў. Меня цешыць тое, што і сын пра его добра казаў, бо Ігор вельмі ім ганарыўся. Мне все-таки падабаецца, что люди супраціўляюцца і некаторыя в соцсетках заявы в памяць Ігора Ледніка я пабачыў. Але ж сама тэндэнцыя жахлівая. І гэтыя тэндэнцыі нічога добрага беларусам не кажа пра будучыню. Светлая памяць Ігору Ледніку, вечная памяць ахвярам лукашысцкага террора. Свой да свайго па свае. Шаноўныя беларусы Варшавы, калі ласка, запрашаю вас набываць букеты і кветкі в краме по продаже кветак, якая ёсць в Варшаве в районе Ронда Ветрачны, вуліца Кабельска, 6. Там вельмі файныя букеты. Свой да свайго па свае. 16 лютага 131 год с дня нараджэння Францішка Кушаля. Это знакаміты беларускі грамадскі, палітычны, вайсковы дзеяч, муж Натальи Арсеньевой, класіка беларускай літаратуры. Прайшоў яшчэ першую імперыялістычную вайну, был в беларускай вайсковай камісіі, во всех спробах стварэння беларускага войска. Пасля гэтага в міжваенны час служыў в польскім войску. Як беларус практычна не меў магчымасці атрымліваць новыя звання. Таму, калі пачалася Другая сусветная вайна, ён был толькі капітанам. Был захоплены во Львове, трапіў в лагеры, адкуль его перед самыми расстрелами отправили в турму на Бутырки в Москву, где он сидел в одной камере с Андерсом. Это послужило подставой, сцвярджаць, что он был завербованы советскими спецслужбами, каб уратавацца. То же самое казалі и про его жонку. Удалось ему вырваться на пачатку агрэсіі Нямеччыны супраць Советского Союза. Вельмі сур'ёзна дзейнічаў ён при нацистской оккупации, ствараў таксама беларускія вайсковыя аддзелы. Удалося ему з'ехаць з Беларусі. Вось, і ён вельмі плённа дзейнічаў на эміграцыі, шмат што зрабіў на дыаспары і памер уже сваёй смерцю в 68 годзе в Злучаных Штатах Америки. 17 лютага 116 гадоў з дня нараджэння Фёдора Ілляшэвіча. Это беларускі паэт, грамадскі дзеяч. Ён был грамадовец заходняй Беларусі, але ж все роўна не спрыняў савецкую акупацыю заходняй Беларусі в 39 годзе, дзейнічаў пры нацысцкай акупацыі, таксама здолеў ехаць на захад, але ж трагічна загінуў в автокатастрофе в Нямеччыны в 48 годзе. 18 лютага 133 гады з дня нараджэння Максіма Гарэцкага, класіка беларускай літаратуры, выбітнейшага беларускага пісьменніка, пра якога я распавядаў в мінулым выпуску, таму што был день его памяти 10 лютага. Я нагадаю, што он был закатаваны камуністычнымі рэпрэсіямі. І вельмі спадзяюсь, што кнігі Максіма Гарэцкага будуць чытаць беларусы, бо сапраўды ягоны внёсак і ў літаратуру, і в беларускую культуру вельмі і вельмі важкі. Беларусы, чытайце творы Максіма Гарэцкага. 18 лютага 162 гады з дня нараджэння Вячаслава Адамовіча, выбітнейшы беларускі грамадскі дзеяч, вайсковы дзеяч. Его часам блытаюць з ягоным сынам, таксама Вячаславам Адамовічам, атаманам Дзеркачом, таму што, акрамя всего іншага, Адамовічы стваралі вайсковыя структуры, в тым ліку такую унікальную структуру, як «Зялёны дуб». Гэтай структуры якраз і кіраваў Адамовіч малодшы. Вячаслаў Адамовіч адышоў в апошнія гады свайго жыцця ад актыўнага грамадскай палітычнай дзейнасці. Ён пражываў в міжваеннай Польшы, Вільні, і там жа і памер якраз напярэдадні акупацыі заходняй Беларусі савецкімі войскамі. 20 лютага 100 гадоў з дня нараджэння Лідзіі Вакулоўскай. За кошт гэтай даты я включил яе в гэты пералік. Это вядомая савецкая пісьменніца і дысідэнтка, беларуская дысідэнтка, таму што якраз у часы адлігі яна переехала жыць в Менск со сваім мужам, і на яе кватэры збіраліся людзі творчых прафесій, і за кошт того, што адна з наведвальніц была сексотам КГБ, гэта стало вядома ўладам, пачаліся рэпрэсіі, іх сам Пётр Машэраў, кіраўнік савецкай Беларусі того часу, расказваў пра тое, што збіраюцца на кватэры Лідзіі Вакулоўскай людзей, якія там былі і проста вялі размовы за сталом, вось, пераследавалі саветы. 22 лютага 137 гадоў з дня нараджэння Міколы Байкова. Гэта выдатнейшы беларускі педагог, мовазнаўца. Дзейнічаў ён пры всех акупацыйных рэжымах, тым ліку і пры нацысцкім. Был арыштаваны СМЕРШам і был закатаваны в Менску. Дата, якая тут указана, 23 чэрвеня 45 года, яна умоўная, потому что дакладнай даты мы не ведаем, як і не ведаем, ці закатавалі его падчас допытаў, ці расстралялі. 22 лютага 143 гады з дня нараджэння Станіслава Булак-Балаховіча. Ну, пра Булак-Балаховіча можна распавядаць гадзінамі. Это выбітнейшы вайсковы дзеяч, грамадскі дзеяч. Унікальная абсалютная біяграфія, герой яшчэ Першай імперыялістычнай вайны, пасля удзельнік грамадзянскай вайны в России, прычым был на всех баках гэтай вайны. Былі спробы ягоныя ваяваць за Літву. Был нават пэўны перыяд, калі ён ся лічыў літоўцам, потому што і літоўскую мову ён таксама ведаў. Але ж дзякуючы Кастусю Езавітава, вось ён прызнаў Беларускую Народную Рэспубліку, и это стал особый отдел БНР. И, конечно, знакаміты его лістападаўскі рейд 20 года, калі былі взяты на Палессе шэраг беларускіх гарадоў, там ліку і Мазырск. І літаральна толькі крыху-крыху не хапіла для того, каб гэты паход был паспяховым. Міжваеннай Польшы ён клапаціўся пра сваіх жаўнерах, што для меня вельмі важна, удзельнічаў у грамадзянскай вайне в Гішпаніі на баку Франка і загінуў при нацысцкай акупацыі, таму што змагался з нацыстамі. Дзе ягоная магіла, невядома, але ж есть сімвалічная магіла ягоная на вайсковых могілках в Варшаве. І на гэтай магіле мы таксама праводзім акцыі, таму што мы мусім памятаць пра генерала Станіслава Булак-Балаховіча. Сапраўднае прозвішча Балаховіч, а ўжо Булак гэта ён дадаў. 20 лютага дзень памяці Паўла Карузы. Это невядомы для беларусаў грамадскі, палітычны, культурніцкі дзеяч. Ён разнабаковы был, ж першы чаргу кампазітар. Таксама жыццё вартае сцэнара Галівуда. Ён зусім маладым был старшынём ЦК «Беларуская хрысціянская дэмакратыя» в заходняй Беларусі. Был абраны і галоўным рэдактарам «Крыніцы», это был галоўная газета для хрысціянскіх дэмакратаў того часу. Был абраны ад Свінцянскага павета в сейм Польшчы в 28 годзе, але ж вельмі хутка гэты сейм был разагнаны Пілсудскім, ён стал беспрацоўным. Пачаў збіраць фальклор, цікавіцца, ну, ён кампазітарам был вельмі файным. Вось. Его падманулі, што выдадуць творы в Менску, і такім чынам праз Гдыню ён трапіў у Менск. В 34 годзе его адразу взяли чекісты, і 13 гадоў ён был на Салаўках, в іншых лагерах ГУЛАГа. Здолеў выжыць, вернуться в Беларусь, працаваў у Маладэчне, але ж недолго. В 47 он вернулся пасля 13 гадоў, і в 49 его зноўку зарыштавалі і сослали. І уже пасля ему все-таки удалось вернуться лишь в Вильню и реабилитироваться. И он прожил долгое жыццё і стварыў вельмі шмат твораў, і шмат якія беларускія паэты, гэтыя творы былі перакладзены, зрабіліся песнямі. Памер ён 88 годзе, крыху только не дажыўшы да незалежнай Беларусі. 18 лютага дзень памяці Юрыя Кашыры. Гэта наш беларускі ксёндз, отец марыянін, пакутнік за веру. Напярэдадні 17 лютага, 17 лютага дзень памяці Антона Лішкевіча. Так вось, таксама яны былі разам, это айцы марыяне, это в Росіцы, калі нацысты забівалі беларусаў. Спачатку забілі Ляшэвіча, прычым ксяндзоў папярэдзілі, што будуць рэпрэсіі, але ж яны не кінулі свой народ, бо Росіца, яна была на тэрыторыі міжваеннай БССР, там наогул святароў не было, вот якраз нямецкую акупацыю выкарыстоўвалі для того, каб аднавіць рэлігійнае жыццё. Антонія Лешкевіча, кажуць, расстралялі за тое, што ён ратаваў проста людзей, і такім чынам тыпу немцы пакрыўдзіліся, его забілі. Вось, а на наступны дзень спалілі уже. Юрыя Кашыру. І памятаюць пра яго, пра іхні подзвіг памятаюць беларусы. Вельмі добра пра іх людзі кажуць в тых мясцінах. Яны дабраслаўлёныя. Спадзяюся, што все-таки працэс, які пачаўся, прывядзе да таго, што яны будуць святымі. 18 лютага дзень памяці Янкі Сімашкевіча. Гэта таксама каталіцкі ксёндз, які адначасна быў беларускім паэтам, Янка Быліна. Вельмі шмат што паспеў зрабіць, трапіў пасля таго, як вызвалена была Беларусь ад нацысцкай акупацыі, вось, пад камуністычныя рэпрэсіі, але ж яго выслалі в Польшу, чым ён уратаваўся, он дзейнічаў на Беласточчыне, дзе і памер сваёй смерцю. 18 лютага дзень памяці Юркі Гаўрука. Таксама вядомейшы дзеяч беларускай культуры, які в 35 годзе трапіў пад палітычныя рэпрэсіі, але ж здольны был выжыць і таксама аднавіць сваю дзейнасць в галіне беларускай культуры, уже памер в Менску в 79 годзе. 17 лютага это дзень памяці Алаізы Пашкевіч Цёткін. Знакамітая беларуская паэтка, вядомейшы дзеяч беларускага нацыянальна-вызвольнага руха. Я не ведаю, чаму у нас няма дня беларускай гераіні, таму што шмат ёсць беларускіх жанчын, якія сапраўды пражылі гераічнае жыццё. Вот Цётка адна з іх, падзвіжніца, она удзельнічала в стварэнні шэрагу беларускіх арганізацый в той самы цяжкі час, калі только адбывалася абуджэнне беларускай нацыі. Шмат што яна паспела зрабіць. Вось, была замужам за літоўцам, такая вось інтэрнацыянал. І в 16 годзе не стала, у нее былі сухоты. І калі яна была в родных мясцінах, а сама она з Лідчыны, цудоўнейшая зямля, то ось гэтая страшная хвароба, як тыф, які касіл тады падчас вайны налево і направо, так яна падхапіла гэтую бацылу, і аслаблены хваробай і цяжкім жыццём арганізм не вытрымаў, яна памерла, не дажыўшы да абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі. 17 лютага дзень памяці Михаила Блошкіна, ён жа беларускі паэт Міхась Багун. Мала пражыў. Вось, ён нарадзіўся в Менску. Ягоны радавод — это дастаткова вядомыя людзі, в асноўным вайскоўцы, якія былі в царскай арміі. Паспел шмат напісаць і вершаў, шмат зрабіць перакладаў, был арыштаваны по ілжываму даносу і вот летней вопраткі просто отправлены был в ГУЛАГ і на пересылцы недзе памер. Дакладнае месца, дата і дзе магіла невядома да гэтага часу. В Гародні зроблена сімвалічная магіла гэтага беларускага паэта, бо іншага нам, беларусам, не дадзены. Ну і 17 лютага дзень памяці Сакрата Яновіча. Я не вельмі хацеў его включаць в гэты пералік, але ж сапраўды выбітнейшы не только беларускі літаратар, але ж і грамадскі дзеяч Беласточчыны, уже паваеннай Беласточчыны. Не хацеў, таму што з ягоных слоў вядома, што ён был сексотам польскіх аналагаў польскіх спецслужбаў і 12 гадоў с 58 по 70 год дакладал ім о дзейнасці беларускіх асяродкаў Беластока і Нівы і іншых асяродкаў. Ён сцвярджаў, што в 70 годзе спыніў супрацоўніцтва са спецслужбамі, за гэта его пераследавалі гэтыя спецслужбы. Але ж акрамя гэтага он сапраўды вельмі цудоўны беларускі літаратар, і на ягонай сядзібе шмат адбывалася розных культурніцкіх мерапрыемстваў, так яна нават і вайшла ў гісторыю беларускага народа як віла Сакрата Яновіча. Ну, тут той варыянт, калі не суди, не судим будешь. Вось, абсалютна схіляю галаву перад культурніцкай працай Сакрата Яновіча і ведаю, што на Беласточчыне ён аказаў вельмі вялікі ўплыў на тых беларусаў, якія дзейнічаюць і сёння. А там таксама цяжкая сітуацыя была і ўсё 20 стагоддзе, і цяпер беларусаў не так шмат засталося. Вось гэтае тое, што беларусаў зараз знішчаюць, вот, і в Беларусі, і яны знікаюць і па-за межамі Беларусі. Конечно, страшна, але ж спадзяемся, як і нашыя папярэднікі, што Беларусь жыла, жыве і будзе жыць.